Распачынаем аб'ектыў з аглядам галоўных навінаў панядзелка. Пазнаёмлю вас я, Юлія Лабанова. Добрый вечер. З разлікам на інвестыцыі ў пошуках рэзідэнтаў. 50 миллиардов экспорта в год. Пока этого экспорта еще, естественно, нет. Пока этот проект находится только в самой начальной стадии. Вялікі камень, чаканне ды рэчаіснасць. Россия и Грузия. Отмененные авиарейсы и погрозы новых санкций. Любой запрет и любая вот такая комбинация со стороны Российской Федерации помогает Грузии и грузинской экономике переформатироваться. Звольнение и модернизация. Нас просто выбросили как ненужный элемент. Я одна хоть живу, но мне надо кусок хлеба на сегодняшний день. Не мове ненависти ў медыях. Мова варожасці ў вячэрнім Магілёве ў дачыненні да ЛГБТК, феміністак, розных празаходніх арганізацый, у тым ліку і ААН, і Еўрапейскі звяз і іншае. Гэта была частка менавіта рэдакцыйнай палітыкі. Падвоіць беларускі экспорт і залучыць дзясяткі мільёнаў долараў інвестыцыяў. Гэткімі абяцаннямі Александр Лукашенко апраўдваў адзін з найбуйнейшых інвестыцыйных праектаў – кітайска-беларускі індустрыяльны парк пад Смалявічамі. Рэзідэнтаў Вялікага Камяня фактычна вызвалілі ад падаткаў і ўклалі сотні мільёнаў долараў у інфраструктуру тэхнапарку. Які з гэтага вынік, разбіраўся Станіслаў Івашкевіч. Ужо мільярд долараў заяўленых інвестыцый, з якіх амаль палова ўжо асвоена. Гэтак адміністрацыя кітайска-беларускага індустрыяльнага парку «Вялікі камень», што пад Смалявічамі, абвясціла на мінулым тыдні вынікі сваёй працы на сённяшні дзень. Заява прагучала падчас міжнароднага эканамічнага форуму, частка мерапрыемства, у якога прайшла ў Вялікім Камяні. Падчас форуму рэзідэнтамі тэхнапарку сталі 11 новых кампаній. Агульная ж іх колькасць паводле афіцыйных дадзеных перасягнула ўжо паўсотні. За апошні год тэрыторыю запоўнілі новыя адміністрацыйныя ды вытворчыя будынкі. Будуецца параўначы вялікі завод «Зумліён», гарадок пачынае абрастаць жылымі дамамі ды кавярнямі. Там достаточно широкий ассортимент налоговых, бюджетных, таможенных преференций. Але д'ябал пачынае выяўляцца ў дэталях. Па-першае, як паведамілі нам у адміністрацыі, рэальнай вытворчасцю займаюцца толькі 12 рэзідэнтаў тэхнапарку. Але і гэтая лічба выглядае завышанай. Гэтак офісы і вытворчыя пляцоўкі шэрагу ўдавана актыўных кампаній яўна не абжытыя і пустуюць у разгар працоўнага панядзелка. Сляды актыўнасці маюць заводы «Мазвэйчай» ды «Чэнду-Сіньду», але, як паведамілі нам крыніцы на гэтых прадпрыемствах, яны працуюць выключна пад беларускую дзяржзамову. Выпускаюць рухавікі для беларускіх цяжкавікоў «Мазды», электробусаў «Віталд». Вообще-то говоря, те льготы, которые даны парку президентскими указами, они рассчитаны в основном на действительно экспортное производство. Што да паўмільярда долараў інвестыцый, асвоеных у Вялікім Камяні, то пераважная бальшыня гэтых грошай ідзе з беларускага бюджэту і ўкладаецца ў інфраструктуру парка. Гэта больш, чым гадавы рэспубліканскі бюджэт на медыцынскую дапамогу насельніцтву. То есть прошло уже более 5 лет, но нет пока вот того ожидаемого результата, который мог бы быть. Адзіны прыватны рэзідэнт, што рэальна пабудаваў за свае грошы высокатэхналагічную вытворчасць і чыя лінейка працавала падчас нашага візіту, беларуская кампанія «Асу Медыка», вытворца медыцынскіх апаратаў і вырабаў. Але іх інвестыцыі ацэньваюцца ўсяго на 2 мільёны долараў. Адзіны буйны замежны інвестар, які не працуе пад дзяржзамову, гэта лагістычная кампанія «China Merchants». Але гэтая фірма не займаецца вытворчасцю. Пры гэтым яна карыстаецца ільготамі, прызначанымі для высокатэхналагічных інвестараў, і мае за кошт гэтага цэнавую перавагу перад беларускімі складскімі аператарамі, якія плацяць падаткі. Станіслаў Івашкевіч, Белсат. Амбасада России у Беларуси патрабуе ад следства дапусціць консула да расейцаў, затрыманых у справе аб выбуху салюту на Дзень незалежнасці ў Менску. Паралельна расійскае прадстаўніцтва шукала адвакатаў, паведамілі Белсату ў амбасадзе. На гэты момант супрацоўнікі амбасады займаюцца гэтым пытаннем. Мы падключаем да справы адвакатаў, а таксама запрасілі ў Менску доступ да грамадзянаў Расіі.
Будзем рабіць усе захады дзеля выканання ўсіх іхных законных правоў. Двоих прадстаўнікоў расійскай кампаніі пастаўляльніцы піратэхнікі «Піророс» следчы камітэт затрымаў наступнага дня пасля выбухаў на зямлі 4 снарадаў піратэхнікі калібру 195 мм. Аскепкі паранілі 10 асобаў. Адна з іх загінула за няпоўныя 500 метраў ад выбуху. Следчыя кажуць, што затрыманыя дапусцілі парушэнне парадку працы з феерверкавымі вырабамі. Двое ў багажніку і 8 ў салоне. У тым ліку нецвярозы кіроўца. Выданне «Наша Ніва» апублікавала сведчанне ацалелага ў ДТЗ пад Белаазёрскам, у якім загінулі 3 дзяцей і 2 дарослых. Крымінальную справу вядзе следчы камітэт. На тэлеграм-канале следчага камітэту матэрыялы з месца здарэння, якое адбылося 7 ліпеня. Паводле апытанага нашаю Ніваю ацалелага ў аварыі, у аўта загрузілі 10 асобаў, каб не рабіць 2 рэйсы, вяртаючыся ў Белаазёрск з лецішча. Падазраваны ў справе 31-гадовы Андрэй Б. ехаў з хуткасцю каля 90 км на гадзіну і страціў кіраванне на павароце. Загінулі мужчына, жанчына і 3 дзяцей. Аналізы паказалі 1,4 прамілі алкаголю ў крыві кіроўцы, які ацалеў. Таму справу завялі паводле часткі 5 артыкулу 317 крымінальнага кодексу «Кіраванне транспартным сродкам у стане алкагольнага ап'янення». Мужчыне пагражае зняволенне ад 4 да 10 гадоў. Нацыянальны авіаперавозчык кампанія «Белавія» не плануе мяняць раскладу рэйсаў з Менска ў Тбілісі у сувязі з забаронай палётаў з Расіяй у Грузію. Указ Владзіміра Пуціна спыніць авіязлучэнне пачаў дзеяць сёння. Яраслаў Сцешык працягне тэму. Москва пагражае Тбілісі новымі санкцыямі за пратэсты грузінскіх грамадзянаў супраць умяшання Крамля ў грузінскую палітыку. Дэпутаты Дзярждумы плануюць забараніць пастаўкі мінеральнай вады і віна з Грузіі. Былы санітарны доктар Расіі Геннадзій Анішченка у Люксембурзе патлумачыў, што гэта абваліць грузінскую эканоміку, як помста за супрацу з Вашынгтонам за нібыта распрацоўку біялагічнай зброі ў Грузіі. Наличие на территории Грузии военно-биологической базы, которая сегодня представляет огромную опасность. Такая же работа ведется на Украине и в других наших постсоветских республиках. Россия уже забараняла грузинское вино и воду пасля войны 2008 года, калі увяла войскі ў Грузію под нагодай обороны своих громадянаў у Паўднёвай Осетии. Любой запрет и любая вот такая комбинация со стороны Российской Федерации помогает Грузии и грузинской экономике переформатироваться. Мы очень резко вышли на китайский рынок, мы вышли на европейский рынок и развиваемся. Ад сёння, паводле указу Владимира Путина, расійскія авіакампаніі часова спыняюць рэйсы ў Грузію. Гэта поўны гамон для сегменту, які працаваў з расійскім рынкам. Нам сарвалі туры, спланаваныя да верасня ці кастрычніка. Адсоткаў 80 расійскамоўных гідаў ці расійскамоўных кампаніяў не маюць працы. Афіцыйна забарону ўвялі для бяспекі расейцаў пасля сутычак у Тбілісі. 20 чэрвеня паліцыя жорстка разагнала масавы мітынг грамадзянаў, выкліканы непаважлівымі паводзінамі расійскага дэпутата-камуніста Сергея Гаўрылава ў грузінскім парламенце. Але турысты з Расіі кажуць, што не адчулі ні кроплі русафобіі, пра якую кажуць у Думе і Крамлі. Кто побывал в Грузии, тот сюда уже в любом случае вернется. Любыми путями, через Владикавказ, через Ереван, через Турцию, можно приехать. Это временно все. Будем выбирать те же маршруты, скорее всего, это будет Белоруссия. Кремль выкарыстоўвае ўнутрыгрузінскую палітычную сітуацыю, каб стварыць Грузіі праблемы ў сваіх мэтах, мяркуе Сандро Тапурія. Сапраўдная праблема грузінска-расейскіх стасункаў – расійскія войскі ў Абхазіі і Паўднёвай Асетіі і паўзучая акупацыя, начны перанос памежных слупоў под прыкрыццём расійскай зброі. Каждый день мы теряем метр квадратный, и, к сожалению, это продолжается к 2008 года. А з забароны, пагрозы і заявы Москвы толькі фон да дзеянняў войскаў. Ярослаў Сцешык, Белсат. Чый Крым і каго там няма на Донбасе? Владзімір Зяленскі прапанаваў Владзіміру Пуціну абмеркаваць спрэчныя пытанні пры сустрэчы ў Менску, а не пра стэлемост, ідэю якога выношваюць расійскі і некалькі украінскіх тэлеканалаў. Да украінцаў Зяленскі звярнуўся на іх роднай мове, да Пуціна па-расейску. Хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину. Надо поговорить? Надо. Давайте. Обсудим, чей Крым и кого там нет на Донбассе.
Компанию для разговора предлагаю следующую. Я, вы, президент Сполученных Штатов Дональд Трамп, премьер Великобритании Тереза Мэй, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франции Эммануэль Макрон. Место? Думаю, Александр Григорьевич Лукашенко с удовольствием примет нас с вами в Минске. Мы не меняем и не отказываемся ни от каких дипломатических форматов. Мы предлагаем поговорить. У Свіслачы распачалася эксгумацыя парэшткаў Віктара Каліноўскага. Гэта неабходна дзеля таго, каб праверыць, ці не ягонаму брату Кастусю Каліноўскаму належаць парэшткі, знойдзеныя на замкавай гары ў Вільні. На сённяшні момант археолагі і антраполагі ў Вільні ўжо зрабілі фактычна пацверджанне гэта дадатковымі рознымі фактарамі. Так? Але канчаткова ў любым выпадку заўсёды будзе існаваць такая верагоднасць і для того, каб пераканаць пераважную большасць насельніцтва, народа, што сапраўды там Кастусь, трэба параўнаць яго з парэшткамі сваякоў. За саветамі цікавіліся адно рэвалюцыйнай дзейнасцю лідара паўстання 1863 года Кастуся Каліноўскага, кажа даследнік. Таму сёння складана знайсці нашчадкаў сям'і дзеля генетычнага аналізу. Неспадзяванкаю ў спробе эксгумацыі ў Свіслачы парэшткаў Віктара Каліноўскага можа стацца толькі гістарычная памылка, калі на гэтым месцы будзе пахаваная іншая асоба. Вывезлі абсталяванне і выгналі больш за 1000 кароваў цягам 2 дзён. Жыхары вёскі Пыхань Веткаўскага раёну адзін за адным страчваюць працу і б'юць трывогу. Кіраўніцтва запэўнівае, захады часовыя і звязаныя з рамонтам комплексу. Вітаў Ціўчык працягне тэму. Директор сказал бригадиру, а бригадир уже нам говорил. Что он сказал? То, что тот, кто будет говорить на камеру, тот пойдет на увольнение. Трывога ды неспакой. Даяркі малочныя фермы ў вёсцы Пыхань, што пад Гомлем, баяцца застацца без працы. Нас просто выбросили как ненужный элемент. Я одна хоть живу, но мне надо кусок хлеба на сегодняшний день. Цягам 2 дзён з фермы, якая належыць прадпрыемству «Гіскраведка», вывезлі абсталяванне, а з 1200 кароваў пакінулі толькі 2 цялятаў. Працаўнікі кажуць, усё адбылося без папярэджання. Я пришла на рабочее место, утром я своих телят отпоила, все хорошо было. Прихожу в обед, мне стоит трактор погрузочный, говорит: Аня, извини, мы домики вывозим. Все. Вот я пришла, об этом я узнала. Кіраўніцтва тлумачыць, захада вымушаная, бо навальніца пашкодзіла дах кароўніка. Надо неделя-полторы навести здесь порядок. Да и увогуле, працаваць у бараках небяспечна. Проектируется сейчас новый комплекс, потому что в таких условиях сегодня действительно людям работать нельзя. И может то, что они потеряли некое доверие, в каком-то роде оправдано. На дрэнныя умовы на комплексе скардзяцца і самі працаўнікі. Нястача кормоў для короваў. Вот этими стручьями. Потому что не было кормов, сюда никто не привез кормов. Малыя надоі і, як вынік, малыя заробкі. Вот у нас один колхоз, Пресно, Шерстин, Пыхань. Во всех разные зарплаты. Там зарплата 600 рублей, Пресно 800, Пыхань 300, 200. Вот доярки работают за 280 рублей. А выканаўца абавязкаў дырэктара гаспадаркі кажа, што кароваў акурат вывезлі на іншыя фермы, якія належаць таму самому прадпрыемству. І туды будуць прывозіць працаўнікоў з Пыхані. Коров, которых мы переместили за эти сутки, дали на 100 литров молока больше. Гаспадарку ж у Пыхані кіраўнік прадпрыемства называе перспектыўнай і абяцае аднавіць. Кажа, без працы ніхто не застанецца. 25 человек. Но сегодня у нас потребность в рабочих местах там более 30, поэтому еще будем искать дополнительно к этим людям. Аднак працаўніцы ставяцца з недаверам да такіх заяваў. Не будет тут ничего, не будет, это просто посмешище, нас просто лапшу на уши одели и все. Так ці інакш, незалежна ад матываў, сваімі дзеяннямі кіраўніцтва гаспадаркі парушыла працоўны кодэкс, гаворыць праваабаронца Леонид Цудаленко. Любые істотные змены умов працы тягнут обовязок для наймальника письмово попередить работника об этом за 7 дзён. Причем письмово. Працаўніцы фермы патэлефанавалі ў пракуратуру з патрабаваннем праверыць сітуацыю на прадпрыемстве. Вітаў Ціўчык, Белсат. Некалькі гадоў змагання актывіста з Маладзечна завяршыліся поспехам. У Магілёве разглядаецца справа аб прызнанні інфармацыйнай прадукцыі вечарняга Магілёва экстрэмісцкімі матэрыяламі. Падрабязнасці Ірына Дарыфійчук.
Больш за 20 працаўнікоў і прыхільнікаў вячэрняга Магілёва прыйшлі сёння падтрымаць выданне на судовае паседжанне ў суд Ленінскага раёну. Рэспубліканская экспертная камісія ў справе інфармацыйнай прадукцыі знайшла ў 2 матэрыялах прыкметы экстрэмізму. Гэтыя матэрыялы сапраўды яны тычацца ЛГБТК. Па-першае, там быў матэрыял, у якім апісваецца як гвалт над геем у Слаўгачыцкім раёне. Тое, што яго там пабілі, па-другое, там пра ахвотнікаў на педафілаў, калі я не памыляюся, там таксама быў такі матэрыял. Можна было проста падаць іх не так тэндэнцыёзна, як зрабіў вячэрні Магілёў. Агулам цягам 2 гадоў актывіст Валянцін Цішко даслаў у розныя інстанцыі скаргі на 14 артыкулаў вячэрняга Магілёва. Я звяртаўся ў Ленінскі раус, у пракуратуру горада Магілёва, у Міністэрства інфармацыі. Часамі нават Міністэрства інфармацыі прыходзяць адказы, што ўсё цудоўна, прычын хвалявацца няма. Тады я звяртаўся ў Савет міністраў. Савет міністраў перанакіроўваў мае звароты ізноў у Міністэрства інфармацыі. Галоўная рэдактарка вячэрняга Магілёва Надзея Леўченка выказаць афіцыйную пазіцыю выдання адмовілася, а прадстаўнік выдання Станіслаў Леўченка падчас судовага паседжання спасылаўся на Біблію і былога міністра ўнутраных справаў. МВД Республики Беларусь не раз устами бывшего министра Игоря Шуневича высказывал свое негативное отношение к пропаганде ценностей гей-культуры, назывались нетрадиционной сексуальной ориентацией дырявыми. Заключение комиссии носит антихристианский характер, поскольку поощряет содомский образ жизни и содомскую идеологию культивирует у белорусов чувство страха перед возможным наказанием за противодействие пропаганде ценностей ЛГБТ-сообщества. Праваабаронца Александр Бураков адзначае, што ў параўнанні з іншымі мясцовымі медыямі мова варожасці вячэрняга Магілёва больш жорсткая і агрэсіўная. І ў адрозненне ад іншых СМІ менавіта мова варожасці ў вячэрнім Магілёве ў дачыненні да ЛГБТК, феміністак, розных празаходніх арганізацый, у тым ліку і ААН, і Еўрапейскі звяз і іншае. Гэта была частка менавіта рэдакцыйнай палітыкі. Колькі я не чытаю іх матэрыялы, у іх ва ўсіх бедах і праблемах вінавата ЛГБТ-супольнасць. Там ад такой класічнай стыгматызацыі, што гэта распаўсюд СНІДу, і да неімаверных там... Калі суд прызнае матэрыял вячэрняга Магілёва экстрэмісцкімі, то выданне будуць судзіць за распаўсюджванне экстрэмісцкай прадукцыі. Цяпер у судзе абвешчаны перапынак да 11 ліпеня, бо выданне накіравала скаргу ў Менскі эканамічны суд на выснову камісіі, якая знайшла ў матэрыялах прыкметы экстрэмізму. Ірына Дарафейчук, Белсад. Традыцыйныя пілігрымкі вернікаў уніятаў з Віцебска ў Полацк сёлета не адбудзецца. Віною стаўся амаль 3000-ны рахунак за ахову пілігрымаў міліцыі, які прадугледжвае пастанова Саўміну нумар 49. Абяцаныя выняткі не дзеюць. З нас чамусьці яно патрабуецца, з нашай пілігрымкі менавіта, таму што іншыя ўрачыстасці яны адбываюцца таксама, патрабаванняў нейкіх там не было. Але тут такое патрабаванне. Нягледзячы таксама на дазвол, які даў выканкам Віцебскі ці Віцебскі абласны на правядзенне пілігрымкі МУС патрабуе аплату каля 3000 рублёў. Грошай на аплату рахунку МУС вернікі не маюць. Адзіная ў Беларусі грэка-каталіцкая пілігрымка сёлета мелася быць 25-ю, юбілейную. Ейная адметнасць была ў тым, што шлях ад Віцебску да Полацку ішоў праз мясцовасці, дзе няма ніводнай хрысціянскай святыні. Новы закон аб правядзенні масавых мерапрыемстваў абавязаў грамадзянаў і арганізацыі аплочваць паслугі міліцыі, хуткай дапамогі і камунальнікаў падчас мітынгаў і шэсцяў за выняткам рэлігійных мерапрыемстваў. У Віцебску распачаўся штогадовы фестываль мастацтваў «Славянскі базар». Здзіўляць гараджанаў і гасцей гораду сёлета вырашылі не толькі канцэртнай праграмы, але таксама зменамі ў гарадской прасторы, новымі прыпынкамі грамадскага транспарту ды раялям са штучнай зеляніны. За што любяць і за што не «Славянскі базар» і ці лепшае фестываль з часам? Мы запыталіся ў віцяблянаў. Я очень люблю «Славянский базар» за то, что людей много, атмосфера все время приятная, весело ходить, гулять. Все, что делается в городе для фестиваля, все прекрасно, все замечательно. Погода. Это единственное, что мешает. В принципе, все нормально, если так разобраться. Только погода мешает обычно, как всегда. Как славянка начинается, так дожди. Трэба просто мяняць фармат гэтага фестываля. То бок некаторыя пляцоўкі, яны, канешне, добрыя, там нейкія імпрэзы, тэатральныя, але сам склад канцэртаў на амфітэатры. Кропкі мясцовага гандлю, я не маю зараз на ўвазе там рамеснікаў ці нейкіх самабытных, але рабіць рэчавы рынок ці сплош нейкія
рады з ежай, гэта ўжо перажытак, гэта ўжо не цікава. Количество охраны. Вот. Чувствую, мне кажется, что их иногда больше, чем самих туристов. Вот. А так, в принципе, все очень даже неплохо. Город оживает, город становится красивый. У меня такое ощущение, что все просто привыкли к этому. Что если что-то новое не изобретут, то может, да, как-то все привыкают к этому, и все, потом уже ничего не удивляет. Ну, насколько мы знаем, в этом году у нас новый директор Славянского базара, и вот хотим посмотреть, как изменится, в принципе. Обещают что-то грандиозное, обещают то, что не подкачают, но посмотрим. Заўтра ў Беларусі кароткачасовыя дажджы. Тэмпература паветра ў дзень ад 15 до 21 градуса цяпла. Падрабязней пра надвор'е ўжо неўзабаве на мапе, а я, Юлія Лабанова, развітваюся з вамі і зычу прыемнага вечара.